Ну, а якія культурныя падзеі адбудуцца ў нас бліжэйшым часам, ведае Наталья Бибикова. Наталья, прывітанне, добрай раніцы. Добрай раніцы, Вера, Дзяніс, добрай раніцы, паважаныя аматары культурнага адпачынку. Сёння хочу настроіць вас на сур'ёзныя рэчы, прапанаваць спектаклі, якія прымушаюць разважаць. І квіткі, дарэчы, у мяне сёння для вас не на забаўляльную пастаноўку, а на Чэхава. Драматычны тэатр беларускай арміі Антон Паўлавіч Чэхаў «Тры сястры». Квест-гульня ў двух дзеях. Антон Паўлавіч Чэхаў з тонкім лірызмам чалавекалюбца і суровасцю прарока спатрэбіўся драматычнаму тэатру беларускай арміі напярэдадні 15-гадовага юбілею. Спатрэбіўся для таго, каб падкрэсліць сталасць тэатра і зацвердзіцца ў непустым самаўзвышэнні, каб праэкзаменаваць артыстаў і хоць бы трошкі змяніць траекторыю руху сярэднестатыстычнага гледача. Маленькі гарадок, падобны ці то на Пермь, ці то на Васкрасенск, дзе пры Чэхаве квартаравала артылерыйская частка, ці то на дзесяткі аднатыпных правінцыйных гарадоў Расіі канца 19-го, пачатку 20-го стагоддзя. Дом інтэлігентнай, адукаванай сям'і Прозаравых, пад дахам якога на працягу 4 дзей нараджаюцца і паміраюць надзеі, узнікае каханне і вяне маладосць. Жадаеце атрымаць у падарунак квіткі на гэты спектакль? Тэлефануйце і адказвайце на маё пытанне. Назавіце першую выканаўцу ролі Машы, сярэдняй сястры першай пастаноўкі «Трох сясцёр» у маскоўскім мастацкім тэатры ў 1901 годзе. Зразумела? То есть актрысу, якая першая выканала Машу. Пакуль вы тэлефануеце, шукаеце адказ, я хочу вас запрасіць у Рэспубліканскі тэатр беларускай драматургіі на лепшы спектакль 2017 года на думку тэатральных беларускіх крытыкаў. 15 красавіка трупа РТБД і рэжысёр Яўген Карнях прадставіць вашай увазе візуальную паэзію пад назвай «Бетон». Шурпатая шэрая бетонная сцяна з некалькімі вокнамі, якая то выхопліваецца з цемры прамянём праекта, то шчыльна зачыняюцца аканіцамі. Бетонныя джунглі 20-21 стагоддзяў, у якіх, не падымаючы галавы, мітусіцца чалавек. Міф пра Арфею, Рыдзіку, які можна назваць сюжэтам або стрыжнем спектакля, ажывіў каменную прастору пастаноўкі. За сваёй Эўрыдзікай Арфей сышоў у царства мёртвых, пераплыў Стыкс, каб папрасіць Аіда вярнуць яму каханую. Вярнуўшыся на зямлю, ён аддаў перавагу адзіноце ўсім жанчынам свету, да якіх стаў сляпы. Гэта спектакль-падзея. Калі вы яшчэ яго не бачылі, схадзіце абавязкова. Ну і яшчэ адзін анонс. 13 красавіка беларускі дзяржаўны тэатр «Лялек» запрашае на неверагодны спектакль «Пансіён Бельведэр». Для кагосьці старасць – гэта пах аптэчкі, чэргі ў паліклініцы, неспакой, адзінота, а для кагосьці гэта мудразь глыбокіх вачэй, высакароднасць сівізны, скарбніца памяці, гармонія няспешнасці. Менавіта так прадставіў сваіх герояў італьянскі рэжысёр Матэа Сп'яцы. Ніводнага слова, толькі пластыка і няспынны ўнутраны маналог. Глядач, які за 1,5 гадзіны дзеяння паспявае наплакацца і насмяяцца, успомніць сваіх старых і даць сабе абяцанне неадкладна напісаць, патэлефанаваць, заехаць з цеплынёй і любоўю глядзіць на герояў, якія раптоўна перастаюць яму быць староннімі. Ён уже не заўважае масак, а бачыць жывых сапраўдных людзей, якім больш за ўсё на свеце патрабуецца суперажыванне і неабыякавасць. Цудоўны спектакль, я вельмі раю яго убачыць. Ну, а цяпер давайце вітаць гледача, які першы да нас датэлефанаваўся. Добрай раніцы. Добрай раніцы. Добрай раніцы. Добрай раніцы. Як ваше імя? Як ваше імя? Скажыце, калі ласка. Вы мяне чуеце? Добрай раніцы. Добрай раніцы. Яшчэ раз. Як ваше імя? Прадстаўцеся, калі ласка. Людмила. Людмила, вельмі прыемна. Давайте адказваць на пытанне, так? Назовіце, калі ласка, першую выканаўцу ролі Машы, сярэдняй сястры, першай пастаноўкі «Трох сясцёр» у маскоўскім мастацкім тэатры ў 1901 годзе. Это будет Ольга Леонардовна Книпер. Кніпер Чэхава. Ольга Кніпер Чэхава, жонка пісьменніка. Так, сапраўды, гэта яна... Дзяніс таксама адказаў верна.
Так, і ти так. Так. Ну, жадаеш у тэатр пайсці? Я побачив. Але ж, па-перше, Людмила Людмила, я вас віншую. Вельмі дзякую вам за удзел і жадаю прыемнага адпачынку ў тэатры беларускай арміі 14 красавіка. Потым раскажу, як вы забярэце квіткі. Ну а ўсім тэлегледачам, як заўжды, я жадаю адпачываць культурна. Дякую, Наталья, за падрабязную інфармацыю.